Добрый день, меня зовут Антон. Я вучень 7 класса средней школы номер 2 города Жлобина. Петрусь Броўка. Спатканне. Мне все дорого тут. Люба, родна, прыгожа. Гэта поле ў душы, гэта неба ў очах. І лясы, і кусты, і трысцё понад сожам, і ў пажарах бяроз лістападаўскі шлях. Як спяшаў я да вас, засмучоныя хаты, зратаваныя нівы, лугі, мурагі. Я вярнуўся да вас цвёрдым крокам салдата, хоць нямала пранёс за дарогу тугі. Хіба мог я калі хоць на момант забыцца? Вамі жыў я, і ў сэрцы хацеў зберагчы. Мне званілі штодня з-пад учачай крыніцы, хваленём набудзілі не раз уначы. Я вставаў і ішоў па ваеннай дарозе. Верыў, дома мне быць, дабрыду, дажыву. Хмары слёзы насілі з Дняпра і бярозы, і як срэбрам абсыпалі мне галаву. Я спаткаўся з зямлёй, з другом, братом, сястрою. Што мне скажаце вы? Што мне вам расказаць? Гляньце ў сэрца маё, я пранёс яго з бою. На агне яго можна мячы гартаваць. Гляньце ў вочы мае, у сінім полымі болю. Не кажыце вы мне пра пакуты і жах. Не кажыце пра гора, бо гора даволі. Больш, чым кладзі салдацкай, несу на плячах. Вось за крыўду і болю, і адпомсціць я мушу. Гляньце, сёння ў грудзях толькі помста адна. За сябе і за вас, і за гэтую грушу, што за вугленым голем стаіць ля акна. Мне все дорого тут, і ў прысаду дарога, і задумлівы гай над высокай гарой. Я пайду, кліча Бух, знаю я, перамога над усёй краіною устане зарой.